Працягваю пераказваць раман Уладзіміра Караткевіча «Каласы пад сярпом тваім». У папярэднім відэа быў кароткі змест першай кнігі рамана, а гэтым разам я раскажу пра сюжэт другой кнігі, якая называецца «Сякера пры дрэве». Тут шмат падзей драматычных і рамантычных, і пачынаецца ўсё з апісання каляднага вечара. Зноў усе сабраліся ў Загорскіх, але з Майкай, вышаўшы на тэрасу, цалуюцца. Раптам дзверы адчыніліся, хтосьці выйшаў і паспешліва вярнуўся ў дом. Гэта была Ядзя, якая па-ранейшаму кахае Алеся. Сітуацыя ускладняецца тым, што Франц усё яшчэ закаханы ў Ядзю і таму злуецца на свайго саперніка. А у Майку закаханы Ілля Хаданскі, і гэта яшчэ адзін вораг галоўнага героя. Пра Алеся сталі распускаць плёткі, нібыта ён бавіць час з маладой і прыгожай актрысай з прыгоннага тэатра Старога Вежы Еленай Карыцкай, якая, дзякуючы Алесю, стала вольнай. Чуткі дайшлі да сям'і Раўбічаў, а аднойчы Майка ля царквы пачула, што пра яе за спіной гавораць як пра заручоную таго самага распутніка, ад якога тая актрыса нібыта зацяжарыла. Масла ў агонь падліла старая Хаданская, якая ў гэты ж вечар перадала ўсё, што гаворыць Майцы, прычым выключна з-за любові да яе. Хаданская нават прадаставіла доказы, раздабыты ёй у купца рахунак, а ў ім кошт за карункі, аксаміт, завушніцы, шоўк, аплочаны Загорскімі, верагодна, для гэтай актрысы. І Майка паверыла і сказала Алесю больш ніколі не падыходзіць да яе. Раўбічым перасталі прымаць Загорскіх. Алесь паспрабаваў пераканаць у тым, што ён ні ў чым не вінаваты Франца, аднак, вядома ж, нічога не дабіўся. Днямі Алеся павінны былі прымаць у дваранскі клуб, і ён вырашыў падчас традыцыйнай прамовы выказаць усё, што набалела. Ён папракнуў дваран у тым, што яны жывуць не высокай марай аб шчасці народа, а нізкімі чуткамі, дробнай барацьбой, дуэлямі, картачнымі гульнямі і паляваннем. Пры гэтым прамаўляў ён не на французскай, польскай альбо якой-небудзь іншай паважанай мове, а на той мове, на якой гэтыя людзі размаўляюць дома са слугамі альбо з дробнай шляхтай пры сустрэчы. Дагэтуль спіч па-беларуску яшчэ ніхто не выдаваў. Нельга есці хлеб народа і грэбаваць яго мовай, заўважае Алесь. І на дзіва яго гарачая прамова мела поспех. Алеся прынялі ў клуб, хаця пры гэтым некаторыя падумалі пра яго як абінец. Адразу ж пасля прамовы Алеся перахапілі два браты Таркайлы і запрасілі да сябе. Яны прапанавалі маладому Загорскаму здзелку, паводле якой той здаваў ім пустку зямлі пад будаўніцтва бровара. Алесь пагадзіўся пры ўмове, што прадукцыя гэтага бровара будзе пастаўляцца на экспарт, таму што не трэба спаиваць нашых людзей. А жом, наадварот, будзе заставацца тут як добрае ўгнаенне для нашых зямель. У Таркайлаў Алесь пазнаёміўся з іх пляменніцай, сіратой Сабінай, дзеля забеспячэння якой і задумвалася будаўніцтва бровара. Распачалося будаўніцтва, за ходам якога пільна сачыў Алесь. Рэгулярна з'яўлялася там і Сабіна. І зноў папаўзлі чуткі пра маладога Загорскага, у якога нібыта з'явілася новая пасія. Сабіне і сапраўды пачынаў падабацца хлопец, і яна вырашыла, што пакуль не завершыцца ў новым пасёлку будаўніцтва дома для яе, яна паедзе ў Пецярбург. Мсціслаў Маеўскі падзяліўся з Алесем навіной, што Ілля Хаданскі прызнаўся Майцы ў каханні, прапанаваў ёй выйсці за яго замуж. Яна пагадзілася, праз месяц заручаны. Затым Мсціслаў паспрабаваў сам пагаварыць з Міхалінай Раўбіч, заступіцца перад ёй за Алеся. Але з той размовы нічога не атрымалася. На апошнюю спробу памірыцца з Майкай рашыўся і сам Алесь. У ноч на Вялікдзень ён паехаў у царкву вёскі Мокрая Дуброва, самай блізкай да азярышча і Раўбічаў. І ён сустрэў там кагутоў, Стафана з жонкай, блізнятаў Кандрата і Андрэя, свайго равесніка Паўлюка і малодшых у сям'і Юрася і Яньку. Прыехаў таксама і Мсціслаў Маеўскі. Распачаўся хросны ход, і тут Алесь заўважыў Раўбічаў. Убачыў ён і Майку, але не рашаўся падысці. І вось калі шэсце ўжо ў трэці раз абыходзіла царкву, Мсціслаў падазваў Майку, а сам знік у натоўпе. Алесь, гледзячы на Майку, сказаў: «Калі можаш, вер мне». І яму падалося нават, што на хвіліну ў яе вачах прамільгнула радасць. Майка доўга маўчала, глядзела на яго і раптам зразумела: не вінаваты. Як яна нават магла падумаць, што ён вінаваты.
Алесь сказаў ціха «Христос воскрос», прыцягнуў да яе рукі, зрабіў крок насустрач, але Майка, сказаўшы не будзе гэтага, кінулася ў натоўп. Такім чынам яна чамусьці вырашыла пакараць сябе, але на самай справе яна фактычна адмовіла Алесю ў хрыстосаванні, бо гэта была велікодная ноч, калі нават ворагі цалуюцца між сабой, віншуючы адзін аднаго з вялікім святам. Алесь быў пакрыўджаны, і цяпер паводле кодексу маралі ён павінен быў выклікаць на дуэль Яраша Раўбіча альбо Франца, але ён не зрабіў гэтага, таму што не хацеў праліваць кроў. Раўбічы ж расцанілі гэта як помсту пагардай з боку Загорскіх, і гэта азначала, што прымірэнне паміж сем'ям было немагчымае. Цяпер яны смяротныя ворагі да канца жыцця. На радыніцу стала вядома, што Майка заручылася з Іллёй Хаданскім. Алесь быў у дзеда, вёў усе неабходныя справы па гаспадарцы, быў моцна заняты і знешне здаваўся спакойным. Аднойчы пасля размовы з дзедам ён пайшоў у сад. Стаяў ля дрэва, слухаў, як спяваюць салаўі, і думаў, як такое можа быць, навокал усё так прыгожа, а апошнія падзеі ў яго жыцці быццам бы нейкі здзек. А потым з'явілася актрыса Елена Карыцкая і паклікала яго разам пайсці да палаца, а потым і да сябе запрасіла. І ён пайшоў, і была ноч кахання. Пазней Алесь ляжаў і думаў, што цяпер ён безмоўна ажэніцца з ёй. Актрыса прызналася, што яна даўно яго кахае, але яна цвёрда вырашыла, што больш яны ніколі не будуць разам. Атрымліваецца, што гэта ноч была як бы удзячнасць яму за ўсё, удзячнасць за волю. Адным веснавым днём на разліве сярод магутных дубоў прыткнуліся адзін да аднаго некалькі чаўноў. У адным быў Лявон Кахно з братамі, у другім Цыпрук Лапата з сынамі, у трэцім Кандраты і Андрэй Кагуты, у чацвёртым млынар Грынь Паківач і Корчак, які ўцёк з катаргі. Аднадумцы Корчака абмяркоўваюць будучы бунт, вырашаюць, каго будуць першым паліць, чый маёнтак. Іван Кахно адзначае, што час цяпер трохі не той. Ходзяць чуткі, што вось-вось волю дадуць. Корчак таксама разумее, што зараз не той час і не ўзняць вялікай грамады, але ён больш не можа чакаць. І так чакаў 7 год. І што, зноў тое самае, зноў хавацца. Раптам Кандрат Кагут прапанаваў напасці на Раўбіча. Нечаканая прапанова. Раўбіч не быў ворагам сялян. Кандрат жа проста хацеў адпомсціць за Алеся. І яшчэ Хаданскіх паліць трэба, дадаў Кандрат. Тут стары Лапата з ім пагадзіўся, вынішчыць трэба гэтых Хаданскіх. Корчак падсумаваў, значыць так, калі ўсё трохі сцішыцца, пойдзем на Кроера, на Хаданскіх, на Раўбіча, а потым і на Браніборскага. Калі Корчак згадаў яшчэ пра Загорскіх, Кандрат прыгразіў, што той пашкадуе, калі зачэпіць каго-небудзь з іх. Корчак не ведаў, што гэта Алесь заступіўся за яго перад Кроерам, тады, калі той збіваў яго яшчэ перад катаргай. Алесь атрымаў ліст ад Кастуся, які перадаў надзейны чалавек. Сябр пісаў, што праз 11 дзён пасля таго, як ён стаў студэнтам, яго вызвалілі ад платы за навучанне. Дзівосы. Кастусь таксама выказаў спадзяванне, што восенню яны сустрэнуцца, а таму ён пісаць больш не будзе. А гэты ліст ён просіць Алеся знішчыць, спаліць. Таксама Каліноўскі прызывае Загорскага аднавіць сувязь з хлопцамі з братэрства Чартапалоху і Шыпшыны. Кастусь прызывае Алеся дзейнічаць. Яшчэ ён расказвае, што яго брат Віктар Каліноўскі знайшоў работу ў публічнай бібліятэцы, дзе пазнаёміўся са многімі прыстойнымі людзьмі. Сярод іх любімы Алесеў украінскі паэт Тарас Шаўчэнка, а таксама паляк Зыгмунд Серакоўскі, вельмі цікавая асоба. Пасля ліста ад Кастуся Алеся зноў захапіла ідэя змагання за родную зямлю, за Беларусь, і ён пачаў чакаць восені, калі паедзе вучыцца ў Пецярбург. А летам Елена сказала Алесю, што чакае дзіця. Той узрадаваўся і хацеў ісці да дзеда, да бацькоў, прызначаць вяселле, аднак Елена сказала, што не, усё добра так, як ёсць, яна ведае, што ён кахае не яе, а іншую, і ўвогуле яна свядома на ўсё гэта пайшла, а таму ніякага вяселля не будзе. Затым Елена наведалася да Майкі. Яна расказала ёй, хто яна, і сказала, што заўважыла, што апошнія некалькі месяцаў Алесь вельмі пакутуе. Яна здагадалася, што Міхаліна таму прычынай.
Гелена расказала таксама, што яна чакае дзіця. Праўда, не сказала ад каго, ад чалавека, які звязаны з другой. Алесь жа прапанаваў прыкрыць яе грэх. І што гэта далей будзе, сказала Гелена. Заўтра ён галаву пад кулі падставіць. Яна прызвала Майку не быць такой жорсткай, і калі яна не хоча страціць Алесі назаўжды, ёй неабходна паспяшацца. Заўтра ён едзе ў Пецярбург, магчыма, на некалькі год, дадала Гелена і развіталася. А Майка паскакала ў Загоршчыну. Разам з унукам у Загоршчыну прыехаў пан Даніла. Дзед хадзіў злосны і да ўсіх чапляўся. Сумаваў таксама і пан Юры, ён хоць і усміхаўся, але не весела. Разам з Алесем у Пецярбург збіраліся ехаць верны слуга Халімон Кірдун і яго жонка Аглая. Калі Алесь убачыў Майку, якая знайшла яго ў карцінным павільёне, ён зразумеў, што па-ранейшаму кахае дзяўчыну. Майка расказала пра тое, што да яе прыязджала Гелена. Алесь падумаў, што Карыцкая такім чынам дабівалася ад яго толькі аднаго – маўчання. Майка папрасіла Алеся дараваць ёй за ўсё, і той, канешне, дараваў. А дзяўчына сказала, што будзе чакаць яго хоць усё жыццё. Затым Караткевіч расказвае, якімі былі гістарычныя абставіны ў той час, калі малады Загорскі збіраўся і ехаў у Пецярбург. Ішоў 1858 год. Вялася падрыхтоўка да рэформы, паводле якой мужыку будзе дадзена воля. А вось пры якіх умовах гэта заставалася незразумелым. Пра гэта спрачаліся і распрацоўваліся розныя праекты. Колькі мужыку неабходна будзе заплаціць за зямлю, і хто кампенсуе памешчыку мужыцкую волю, дзяржава альбо сам мужык. Якім будзе канчатковы царскі указ, заставалася невядомым. Стары Вежа і пан Юры вырашылі дабівацца ад прыдняпроўскага панства, каб тыя паступова адмянялі прыгон на сваіх землях. Пры гэтым яны лічылі, што частка зямлі павінна пераходзіць мужыку без выкупу, а выкуп за асобу павінен быць намінальным. Наконт сваіх ідэй Вежа і пан Юры вырашылі пагаварыць з Алесем. Яны хацелі з ім параіцца. І Алесь напісаў ім у пісьме, што збіраецца прыехаць дадому на некалькі дзён у студзені, тады яны могуць усё абмеркаваць. Для Алеся ў Пецярбурзе знялі добрую кватэру, і ён нават саромеўся, што не будзе жыць так, як усе галодныя студэнты. Але ён вырашыў, што будзе часцей запрашаць да сябе сяброў і карміць іх. Прыехаўшы, ён адразу ж накіраваўся да Кастуся. Пастукаўся ў дзверы, але ніхто не адказаў. Тады Алесь увайшоў у пакой, які здымаў яго сябар, і ўбачыў, што на ложку нехта спіць, накрыўшыся з галавой посцілкай. Алесь прысеў і паклікаў: «Кастусь!», але чалавек пад посцілкай не зварухнуўся. Тады Алесь агледзеў каморку, якая размяшчалася пад самым дахам, узяў з талеркі вішню, абсмактаў і дзьмухнуў костачкай у бок таго, хто спаў. Той, каго Алесь прымаў за Кастуся, сеў і сказаў крыху нечакана. Гэта быў брат яго сябра Віктар Каліноўскі. Яны пазнаёміліся, і Віктар пачаў распытвацца, на які факультэт вырашыў паступаць Алесь. Загорскі сказаў, што ён любіць філалогію, аднак разумее, што людзям зараз патрэбна фізіялогія, батаніка, хімія, медыцына. Віктар пачаў пераконваць Алеся, сказаў, што той можа шмат карыснага зрабіць для развіцця нашай мовы, бо ў нас пакуль няма ні слоўніка, ні мовазнаўчых прац. Зрэшты, можна паступіць адразу на 2 факультэты і скончыць за 2 гады, параіў Віктар. Алесь вырашыў спачатку заняцца вывучэннем філалогіі і гісторыі. Сам Віктар спачатку выбраў медыцыну, якую потым кінуў дзеля таго, каб вывучаць гісторыю. Неўзабаве прыйшоў Кастусь з хлопцамі, і Алесь запрасіў усіх да сябе. Пакуль ішлі, Кастусь расказаў Алесю пра арганізацыю пад назвай «Агул». Там палякі, беларусы, літоўцы, трохі людзей з інфлянтаў і зусім нямнога украінцаў. Людзі розныя, сказаў Кастусь. Адным проста за вызваленне зняволеных, іншыя за нацыянальны рух, трэція за аўтаномію. Вучыцца ва ўніверсітэце Алесю было лёгка і цікава. Ён шмат пісаў і чытаў, займаўся справамі агула, збіраў матэрыял на слоўнік, пад кіраўніцтвам Віктара вывучаў старыя граматы. Заставаўся час на музыку, на тэатр, карціны, а таксама на тое, каб пісаць уласныя вершы.
Прафесор Сразнеўскі хутка пачаў лічыць Загорскага самым таленавітым студэнтам. І аднойчы, калі Алесь прынёс яму сваю чарговую вялікую работу, прафесор сказаў: «Вы зрабілі незвычайнае, магчыма, адкрылі цэлы народ». Зімой Алесь наведаўся ў палац да Старога Вежы і прыехаў якраз тады, калі Гелена нараджала дзіця. А дакладней, як аказалася потым, яна нарадзіла двойню, хлопчыка і дзяўчынку. Алесь прызнаўся дзеду, што гэта яго дзеці. Але Гелена не хоча вяселля. Тады дзед вырашыў, што знойдзе для яе мужа, ды будзе на хоць бы Гелена Радкевіч. Дзяцей дзед назваў Юрый і Антаніда. Гэта імёны Алесевых бацькоў. А хрышчонымі сталі пан Юрый і пані Надзея Клейна. Пакуль Алесь быў у дзеда, прыехаў пан Юры, каб абмеркаваць з сынам пытанне вызвалення сялян. Алесь сказаў, што трэба пакінуць сабе толькі маёнткавую зямлю, сады, паркі ды запаветнае ўрочышча. Астатняе паступова аддаваць сялянам, як узбагачацца будуць. Хай фермерствуюць, бо найміт так працаваць не будзе, як мужык сам для сябе на сваёй зямлі. Пана Юрыя хвалявала пытанне, што ў такім разе ён нашчадкам пакіне. Трэба было падумаць. Наступнай восенню студэнт Алесь Загорскі паспяхова абараніў дысертацыі на ступень кандыдата. Ён вырашыў астацца пры прафесары Сразнеўскім для ўдасканалення ў навуках і паралельна запісаўся на слуханне лекцый па медыцыне і філасофіі. У Кастуся тым часам абвастрылася нервовая хвароба, а яго брат Віктар даведаўся, што хворы на сухоты. Алесь прапануе сябрам матэрыяльную дапамогу, але тыя адмаўляюцца. Затым Загорскі знаёміцца з Тарасам Шаўчэнкам. Украінскі паэт дамагаецца, каб Алесь прачытаў свой верш пра мову. Мэтру вельмі спадабалася. І неяк на адной лекцыі прафесара Руніна, славянафіла і даносчыка, якога мала хто са студэнтаў добра ўспрымаў, Алесь Загорскі устаў і сказаў: «Нам надаелі вы і ваш панславіскі смярдзёж. На свеце няма лепшых ці горшых народаў, а калі ёсць, то іх робяць такія, як вы». Аўдыторыя падтрымала Алеся і засвісцела прафесару ганьба, вон, аднак вон з універсітэта вылецеў Загорскі. Дзед сустрэў Алеся знешне халаднавата, атрымаў і кірду за тое, што дапусціў, што Алеся выгналі з універсітэта. Халімон, які пасмялеў у Пецярбурзе, сказаў: «До яму ўжо вучыцца, і так разумнейшы за ўсіх». «І за мяне?» – запытаўся Вежа. Халімон спачатку адказаў станоўча, а потым зразумеў, што ляпнуў штосьці не тое. Стары Вежа пачаў дапытвацца у кірдуна, чаму ж навучылі яго унуку ў Пецярбурзе. І Халімон пачаў расказваць пра ўсё, чаго наслухаўся, пра народы, пра роўнасць людзей. У выніку стары Вежа даў Халімону з яго жонкай вольную, сказаўшы, што з такімі думкамі ў прыгоне не ходзіць. Пану Юру споўнілася толькі 48, але ў яго вачах усё часцей стала з'яўляцца некая абыякавасць і пустата. Зрэшты, з надыходам вясны яго настрой, як заўсёды, мяняўся ў прачуванні сезону палявання. Пані Антаніда пачынала глядзець на мужа з дакорам, але той не мог адмовіцца ад стрэльбы і ад палявання. І вось у сярэдзіне сакавіка здарылася непрыемная гісторыя ў татарскай Грэблі, адной з самых глухіх вёсак пана Юрыя. Мясцовых жыхароў стаў тэрарызаваць мядзведзь, які, відаць, ад голаду прачнуўся і пачаў з'яўляцца ў вёсцы, разбойнічаць. Пан Юры стаў збірацца на паляванне, трэба было ліквідаваць гэтага мядзведзя. Алесь таксама хацеў паехаць разам з ім, але маці так паглядзела на яго, што яны зразумелі: нельга, нічога не зробіш. Гэта паляванне стала апошнім для пана Юрыя. У сутычцы з мядзведзем ён змагаўся мужна, але ўсё вырашыў няшчасны выпадак. Юры Загорскі паслізнуўся і упаў пад страшным цяжарам вялізнага звера. Смерць бацькі моцна паўплывала на Алеся, каб менш думаць, ён увесь час займаўся справамі. Аднойчы да Алеся прыскакаў Паўлюк Кагут і сказаў, што людзі Корчыка пайшлі граміць Раўбіча. Корчык рашыўся на гэта, таму што думаў раздабыць у Раўбіча зброю, якая была яму вельмі неабходна. Алесь вырашыў ратаваць пана Яраша і накіраваўся да Раўбіча адзін з цэлым табуном коней без коннікаў. Пачуўшы здалёк грукат капытоў, Корчык і яго людзі спужаліся і ўцяклі яшчэ да таго, як заўважылі Алеся. Пан Яраш, які цудам пазбегнуў смерці,
Адчуў замест радасці моцнае прыніжэнне. Ён не хацеў выратавання ад маладога Загорскага. І прымірэнне такім чынам зноў не здарылася. А пані Антаніда таксама цяжка перажывала смерць мужа. Яна закрылася ў сваіх пакоях, нікуды не выходзіла. Аказалася, што яна ўжо 2 тыдні нічога не ела, свядома даводзіла сябе да смерці. Алесь нічога не заўважаў. І вось калі пані Антаніда страціла прытомнасць, аб гэтым паведамілі сыну, ён прыйшоў да маці, яны паспелі пагаварыць, а потым яна памярла. Алесь ледзьве не застрэліўся, але своечасова з'явіліся дзед і кірдун. Пасля таго, як пані Антаніду пахавалі, пастрыжоны бацька Алеся, Басак Яроцкі, на некаторы час узяў хлопца да сябе, каб падтрымаць. Малодшы Загорскі Вацлаў тым часам вучыўся ў Вільні, Старай Вежы, меў намер затым вывучыць яго ў Германіі на інжынера-дарожніка. І вучоба Вацлаву давалася лёгка. Праз некаторы час у Вільню з Пецярбурга прыехала Сабіна і хутка зблізілася з Вацлавам і яго сябрамі. Яна мела намер праз малодшага брата затым наладзіць кантакт і са старэйшым. Але калі пазней Сабіна прыехала ў Прыдняпроўе, Алесь даў ёй зразумець, што нічога паміж імі не будзе. Неўзабаве здарылася яшчэ адно няшчасце. Аднойчы Стафан Кагут і Юлян Лапата вярталіся з Сухадола, куды ездзілі сёе-тое прадаць. Раптам яны ўбачылі 2 коннікаў, якія быццам бы раздумвалі, куды ім кінуцца, а потым паскакалі ўлева. За імі прыскакалі яшчэ 2, якія, відаць, за імі гналіся, і спыталіся ў Юляна і Стафана, куды падзеліся тыя людзі, што былі перад імі. Стафан паказаў у адваротны бок, у правы. За падман гэтыя бандыты з прыдняпроўскай мафіі Куга жорстка збілі Стафана, а Юляна застрэлілі. Аднак Лапата паспеў пазнаць у адным з бандытаў Тодара Таркайлу, і ён прамовіў яго прозвішча. Стафана потым доўга лячылі, аднак і праз некалькі месяцаў ён не ачуняў. Перад смерцю ён папрасіў Кандрата адпомсціць за яго. І Кандрат Кагут высачыў Таркайлу і застрэліў яго. А праз некаторы час знайшлі мёртвым на падлозе ў сваім доме таксама і Кроера, які быццам бы меў дачыненне да мафіі Куга. Алесь захварэў нейкай рэдкай хваробай, ад якой не было паратунку. Яе называлі явай альбо мрояй. Пачыналася гэта хвароба з абыякавасці да ўсяго, потым хвораму пачынала нібы сніцца жыццё, а далей прыходзіла смерць. Стары Вежа сабраў раду старэйшых, і было вырашана аднесці Алеся на самае высокае месца і так лячыць небам. Паступова Алесю стала лягчэй, і ён замест абыякавасці стаў адчуваць тугу па кімсьці і любоў да людзей. Майка ўвесь гэты час намагалася прымірыць бацьку з Загорскімі, але ў яе нічога не атрымлівалася. І аднойчы пан Ярыш сказаў, што яго Ілля Хаданскі ўжо папракае у тым, што яны не трымаюць слова, трэба назначаць шлюб. Алесь вырашыў выкрасці каханую і тайна абвянчацца. І пасля таго, як шлюб адбыўся, да царквы ў Мілым прыехаў Франц са сваёй кампаніяй. Пачалі страляць. Але тут з'явілася пані Надзея Клейна і разагнала ўсіх. Яна паклікала Майку за сабой і сказала Алесю, што як прыйдзе час, сама яе да яго прывядзе. А пакуль няхай ачуняе пан Ярыш, з якім здарыўся удар. Затым Алесь жыве 2 месяцы ў Маскве, сустракаецца там з Кастусём і іншымі сваімі аднадумцамі, потым вяртаецца дадому і распачынае падрыхтоўку да паўстання, да якога застаецца 3 гады. Аднойчы падчас таемных сустрэч Алеся з Майкай іх заўважае Франц. Хлопцы застаюцца адны, і іх размова завяршаецца тым, што Франц ляснуў Алеся па шчацэ. За такую абразу Алесь выклікае Франца на дуэль. Ноч перад дуэллю Алесь праводзіць разам з Майкай. Францу выпадае страляць першаму. Ён прамахнуўся, і тады Алесь падымае свой пісталет угору і страляе. Такім чынам паказвае, што ён не збіраецца забіваць брата сваёй каханай. Урэшце рэшт і Франц кідае свой пісталет вобзем, і яны мірацца. Праз некаторы час пасля гэтых падзей у царкве ў Мілым прачыталі царскі маніфест аб скасаванні прыгону. Сяляне былі расчараваныя. Яны быццам бы і вызваляліся, але на няпэўны тэрмін станавіліся часова абавязанымі. Пакуль не выкупяць зямлю, мужикам трэба было несці за яе павіннасць.
Корчак узнімае бунт і вядзе людзей да царквы шукаць сапраўдны маніфест. Сяляне былі ўражаны жорсткасцю царскай волі, і яны думалі, што іх падманулі, што ў царкве недзе схавана сапраўдная грамата, а ім прачыталі не тую. І Корчак падтрымлівае гэтае меркаванне і заклікае сялян біць паноў. Загорскі спяшаецца спыніць несвоечасовы і бессэнсоўны бунт, але ён спазняецца. Ужо прыйшлі салдаты і пралілася кроў. Алесь аказвае першую дапамогу параненым. Корчака душыць гнеў, і ён гаворыць Загорскаму: «Смелы ты, але я ўсё роўна цябе ненавіджу». Алесь пазней думае, што бачыць у гэтым мужыку вялікую чысціню нянавісці, і ў іх жа адна справа. Калі лёс іх яшчэ звядзе, ён абавязкова пераканае ў гэтым Корчака. Роман завяршаецца. Караткевіч збіраўся напісаць 3-ю і 4-ю кнігі, аднак на пачатку 1980-х з'явілася толькі аповесць «Зброя», у якой знаёмыя нам героі, а сярод іх і Алесь, прыязджаюць у Маскву, каб здабыць зброю для будучага паўстання. Падзеі ў аповесці адбываюцца зімой і вясной 1862 года. Сам Караткевіч не лічыў гэты твор працягам рамана «Каласы пад сярпом тваім». На гэтым усё. Падпісывайцеся і глядзіце іншыя відэа на канале.